Я да таго, што сёння ў нас будзе такое падрыванне пуканоў, мне здаецца. Падрыванне пуканоў? Гэта ты абраў такую тэму. Я абраў такую тэму, даўно хачу паразмаўляць, даўно ў мяне як бы баліць душа. Вось, але я так, знаеш, калі вы думаеце, што гэта пра вас, то як бы не хвалюйцеся. Гэта вядома пра вас, але нічога страшнага ў гэтым няма. Гэта пра ўсіх нас, пэўным чынам. Так, але пачнем, напэўна, не з гэтага. Да, знаеш, звычайна ў падкастах есть такая тэма, што людзі пачынаюць паразмаўляць пра нейкія іншыя тэмы, там без прывітання, без вось гэтага ўсяго, а потым такія: «О, у нас тут падкаст ідзе, здароў, ребята, з вами мой родны падкаст». Вось, і пачынаецца такая штука. І ты вырашыў так паспрабаваць рабіць зараз? Ну, я думаю, што мы пачнем, будем, я думаю, что мы будем так рабіць. Мне потому что падабаецца. Просто я про то, что зараз, ну, все ж трэба уключыцца, это як бы пілотны выпуск. Трэба расказаць, што да чаго і што ў нас увогуле адбываецца. Окей. Вось, і таму, я думаю, мы пачнем вітацца з слухачамі адразу. Пачынай. Прывітанне, мяне зовут Егор, я стваральнік праекта «Мой родны падкаст». З нядаўных пор. Вось, і са мной сёння мой сябра і сувядоўца Валянцін. Валянцін, так, усіх вітаю. Мяне таксама ведаюць як Вальс у агучкерскай тусоўцы. Вось. Пакуль так. Так, пакуль так. Значыць, што ўвогуле адбываецца, што вы зараз слухаеце, гэта сапраўды праект так і называецца, гэта мой родны падкаст. Як ён з'явіўся? Ён з'явіўся як спроба нейкай адносна новай іншай дзейнасці ад праекта, такое адгалінванне ад праекта «Мой родны гук». У рабят, тыпу гэта не мы, да? Выдалілі Patreon. Абсалютна незразумела, па якой прычыне. І, відаць, Patreona больш не будзе. Вось. Але вось мы стварылі тыпу паралельны такі праект «Мой родны падкаст», дзе мы будзем размаўляць пра нейкія нашы агучарскія падзеі, нейкія агучарскія тэмы, агулам пра фільмы і, ну, і пра ўсё навакольнае. Так, што нас хвалюе, ну, плюс-мінус. Каб гэта датычылася беларускай мовы, агушкі і непасрэдна кіно. Мне яшчэ падабаецца мем, які ты прыдумаў з брэндам «Мой родны» і падстаў іншае слова. Всё, так. Мой родны падкаст, мой родны гук. Калі ў нас будзе сайт, я уже, можа, калі выйдзе гэты выпуск, я уже выкуплю домен мойродны.сайт. Прымем да сябе яшчэ нейкіх там праграмістаў, яны зробяць там свой падкаст «Мой родны код». Вось. Супер. Так, у нас ёсць шоу-ноты, бо гэта нейкі расклад, па якім мы сёння будзем ісці. Ён перад маімі вачыма, магчыма, перад тваімі таксама, таму што я скідваў. Так, дай-ка я яго адкрою. Гэта сур'ёзна. Там зараз мы на пункце коротка, хто вядоўца і чым мы займаемся. Ну, я раскажу пакуль што пра сябе. Я стваральнік праекта «Мой родны гук» і займаюся я тым на гэтым праекце, што агучваем мы фільмы і серыялы, калі папросіць. Што мы зараз робім? У нас увогуле якія праблемы зараз ёсць, напэўна, у праекце. Это у нас вялікая праблема, гэта валадар персонкаў. Вось, мы яго робім уже вельмі доўга. Самы буйны наш праект, самы круты, трэба сказаць. У нас выйшла першая частка, мне вельмі падабаецца. Рыхтуецца зараз другая, часткова гатовая трэцяя. Вось, не знаю, што будзе на момант выпуску гэтага падкаста, але зараз у нас якое 18 число. Ну, штосьці будзе. Штосьці будзе. Добра, тады мне штосьці пра сябе таксама распавесці трэба, так? Так, можаш распавесці штосьці пра сябе. Як я ўжо сказаў, мяне гэта завуць Вальс у агучкерскай тусоўцы, і агучкай я займаюся актыўна, я б сказаў, гады 2. Неяк так. Вось калі пачалася эміграцыя, калі я быў у Грузіі, і ты стварыў праект.
Дзесьці актыўна, калі вось пачаўся мой родны гук. Мой родны гук пачаўся дзесьці ў траўні 23-го года. Дарэчы, удзельнічаю ў агучцы валадара пярсцёнкаў. Калі глядзелі першую частку, то я агучваў Бараміра і некаторых другасных персанажаў. А у астатніх частках, як там і завуць гэтага чэла, я, бляха, не памятаю. Там просто ўсе гэтыя імёны, яны Тэўден, Эўмер, по-моему, Эўмер тебе. Так, Эўмер, гэты вершнікаў. Камандыр. Ну, амаль агучкі я граю ў гурце на басе у Detroit Hills. Калі сярод слухачоў ёсць анімешнікі, яны памятаюць яшчэ гады нібы 19-20 і памятаюць гурт можа Касякура, то я там таксама граў. Ты вось ведаеш, Орл не ведаў, што я з Касякуры. Касякуру ён памятаваў, мяне ведае, але вось гэтыя две кропкі ён не змог супаставіць. Круто. Цікава было. Вось. У ролевой тусоўцы трошкі займаюся. Таксама сёння пра гэта распавяду. І пра акторскую сваю гэтую жыццё можна яшчэ нагадаць тваё. Ну так, у мінулым годзе я пайшоў у у акторскую школу і трошкі граў у тэатры. І вельмі цікавы досвед, усім раю, як кажуць. Нас у даньске такога я не прыгадаю. Штосьці ёсць на польскай мове, прычым беларуска робяць, а на нейкай такой тыпу рускай, беларускай, украінскай, хіба што толькі для дзяцей. Ну шкада, ты б хацеў? Ну так, я б хацеў, напэўна. Конечно, не так аб'ектыўна я б хацеў. Ну, гэта помніш, як я табе нядаўна рыл скідваў у гэты актор агучкі, які Астарыона ў Baldur's Gate 3. Агучваў, казаў, што калі хочаце быць акторам агучкі, не зацыклівайцеся на агучцы і ідзіце, займайцеся акторствам. Усім. Так, усім. Вось, таму гэта нагадала мне вось гэты момант. Так, я думаю, што ў нас трэба адказаць на такое пытанне ўвогуле, чаму у нас зацягнуўся валадар пярсцёнкаў. Таму што ўсе пытаюць, калі выйдзе першая частка ў свет, калі выйдзе другая частка, калі выйдзе трэцяя частка. Трэба сказаць шчыра, я не да канца ведаю адказы на гэтае пытанне. Зараз мы захраслі, што з першай часткай, што з другой, на звядзенне гуку. Яно рэальна доўгае. Не таму, што гукаш там павольна нешта робіць там ці не дапрацоўвае, просто вялікі аб'ём працы. Гэта вялікая колькасць рэплік, гэта па 4 гадзіны хранометражу на кожны фільм. Гэта доўга, гэта складана. Гэта дубляж запісаны не на студыі, там асобна трэба зводзіць усе мікрафоны, там трэба нанова выбудоўваць всю бінаўрацыю прастору там кожнай сцэны, праз што наш гукавік там, вось ён расказваў, просто каб яму там пэўны фікс рабіць, яму трэба гадзін 20 рэндера. Просто там аднаго персанажа замяніць. Гэта рэальна шмат. Собственно, таму працэс і зацягнуўся. Не тое, што мы там забілі, ён робіцца, ён не стаіць на месцы. Літаральна учора там сазваніваўся па некаторых момантаў з Бібікавым, напрыклад, мы абмяркоўвалі. Вось, абмяркоўвалі там і касты, там некаторыя фіксы, і працавалі яшчэ там над маімі, напрыклад, праўкамі. Ну, Андрэй вельмі дбае пра якасць гэтага праекта ўсяго. Ён, прям супер гатовы ўдзельнічаць ва ўсім, за што яму вялікі дзякую. Таму што без яго не толькі ўдзела, так, у агучванні, а менавіта вось у дапамозе агулам праектам, ён жа там і людзей дапамагаў шукаць. Карацей, без яго было б не так крута, як атрымалася. Ну, дакладна. Слухай, але ж першая частка-то у нас ужо гатовая, мы яе нават паказалі некалькі разоў. Мы яе паказалі некалькі разоў, мы яе яшчэ пакажам, але мы яе не будзем выпускаць у адкрыты свет да таго, пакуль не выйдзе другая. Выйдзе другая частка, і мы выпусцім першую частку ў свет. Чаму так зроблена? Каб захоўвалася нейкая цікавасць, так? Каб вось выйшла першая частка, пакуль людзі паглядзелі, а далей што?
А далей уже другая частка ёсць, все там людзі пераходзяць кудысьці там за патрыёны, напрыклад, якія-небудзь, я не знаю, ну дакладна не наш. Ну гэта мае сэнс. Вось, і штосьці там шукаюць і глядзяць. Слухай, мне яшчэ здаецца, справа цяжка ідзе, бо зараз лета, а я за сабой заўважаў, што ў мяне складана ідуць праекты па агучках. Я адразу ўсім сказаў, што слухайце, рабяты, пакуль лета я хачу ўзяць перапынак, бо ў астатнія сезоны яно вельмі складана ідзе. У сэнсе, што шмат працы. А зараз я вось рашыў выдохнуць, і можа некаторыя таксама. Ну ладно же, галоўнае, што справа ідзе. Да, галоўнае, што хочацца сказаць, што справа сапраўды ідзе, мы як бы працуем над агучкай, і я асабіста думаю над тым, як наступныя нашы праекты, вось што дзе былі памылкі, так, каб аптымізаваць максімальна працэс, і ён так не зацягваўся. Таму што, ну, нават з улікам таго, што гэта не гукач, як бы тармасіць справу, калі там хто раптам падумаў, што мы там застаўпарыліся, таму што у нас доўгае завядзенне гуку, гэта не гукач тармосіць справу. Гэта агулам вельмі вялікі працэс, у першую чаргу арганізацыйны. Нас удзельнічае, боже, ну, толькі агучкераў, так, удзельнічае там чалавек 15-16. І гэта першая наша вялікая работа у дубляжы фільма. Дубляж фільма заўсёды адрозніваецца там ад дубляжа мультыка. Гэта вялікі хранаметраж. Бок мы абралі для першага дубляжа фільму просто, ну, тыпу, монстра нейкага пашвару. Не трэба так рабіць. Але, ну, гэта дапамагло нам, прынамсі, сабраць грошы на гэта і неяк заангажаваць людзей. Таму што на нейкі другі фільм, там, не знаю, на Гарбатую гару людзі б так актыўна не скідваліся. А я, ну, хочацца зрабіць, так? Гарбатую гару. Хочацца зрабіць, я думаю, пра фільмы, якія хочацца зрабіць, мы ўвогуле пагаворым як-небудзь асобна. Это была б такая адна з тэм, напрыклад. Бо у мяне цэлы спіс не проста з фільмаў, а вось канкрэтна з роляў, якія мне цікавыя, там з актораў, вось я ўжо выбудаваў сабе тыпаж, вось які мне падабаецца, ну, у плане агучцы. Слухай, ну трэба прызнацца, што як гэта было, ты кажаш, давай рабіць падкаст, але трэба аб чымсьці пагаварыць, давай сходзім на фільм. То бок я таксама схадзіў на гэты фільм, Егор, і сёння, на шчасце, мы зможам яго абмеркаваць. Ну што, будзем рубіць? Так, будзем рубіць. Мой родны падкаст. Мой родны падкаст. Калі коротка, чаму беларуская агучка гаўно? Вось. І ці сапраўды яна ўвогуле гаўняная, і які ў нас увогуле агульны стан беларускай агучкі? Яна даволі змешаная. Я табе скажу, як ёсць, і файныя прыклады, дык ёсць, ну, слабыя. Даволі слабыя. То бок, ну, па-рознаму. Шмат людзей гэтым займаюцца, яны робяць гэта па-рознаму, і прастое ў нас ёсць розная агучка зараз, якая ёсць. А я скажу, што стан беларускай агучкі такі, што яна амаль неканкурэнтна здольная. І з іншымі мовамі, калі мы кажам там пра украінскую ці тым больш расійскія мовы. І гэта не камень у агарод беларускіх дабераў зараз абсалютна, таму што проста яе, па-першае, мала. А калі ты кажаш канкурэнтаздольная, што ты маеш на ўвазе? Ты заходзіш паглядзець, я не знаю, які-небудзь новы серыял. Там у цябе будзе адна афіцыйная руская агучка, а 5 неафіцыйных рускіх агучак. Потым, калі гэта фільм, гэта будзе адна афіцыйная украінская агучка, і можа быць якая-небудзь неафіцыйная украінская агучка, а беларускай не будзе. І гэта будзе для абсалютнай большасці новых, напрыклад, фільмаў, а для абсалютнай большасці серыалаў. І гэта не таму, што там беларускія даберы там не агучваюць, але агучваюць мала, яны агучваюць столькі, колькі рэальна могуць, і тут 0 пытанняў. Просто стан такі, што, ну, аб'ектыўна беларускай агучкі, ну, мала.
Слухай, што я табе скажу на гэты конт. Па-першае, мне здаецца, не трэба помніць аб тым, што аўдыторыя рускамоўная, яна нашмат больш вялікая. Таму больш попыту і больш агучкі. Больш людзей, якія увогуле гэта робяць. То бок, гэта першы момант. Украінскамоўных людзей таксама больш. Ва ўкраіне украінская мова, яна дзяржаўная. Яна афіцыйна паказваецца ў кінотэатрах, там афіцыйныя студыі ёсць. То бок, гэта комплекснае пытанне, мне здаецца. Першы момант гэта вось колькасць людзей, якія размаўляюць на гэтай мове. Калі мы кажам, я і кажу, у першую чаргу у другую чаргу абсалютная большасць той агучкі, якая ёсць, яна для звычайнага абывацеля не вывозіць па якасці. У рускіх на кожны фільм амаль ёсць дубляж файны. Хто б там што не казаў пра тое, які ў іх там кепскія пераклады, наколькі яны змяняюць часам сэнсы і будуць мець рацыю. Вось. Всё адно чыста вуху слухаць часта прыемней. І гэта не простое, што там хтосьці там абрусіўся, так, ці там не любіць беларускую мову, это аб'ектыўны факт. Да? Калі робіцца афіцыйны дубляж там на студыі, альбо нават не афіцыйны дубляж на студыі, так, там зараз ужо не афіцыйных дубляжоў шмат, там уже розных студый шмат, і яны таксама файнай якасці. Аб'ектыўна замежны дубляж, ён і агучка замежная, яна добрая. І з ёй канкураваць у якасці нават складана. Я калі аб гэтым думаў, мне хацелася аб гэтым пагаварыць з пункту гледжання афіцыйнасці і грошаў, якія на гэта выдзяляюць, якія ёсць. То бок, мне здаецца, калі б у Беларусі былі афіцыйныя правы на вялікія студыі, то і былі б грошы, то і агучкі было б больш. Гэта, ведаеш, калі вяртацца к пытанню попыту на беларускамоўную агучку, не так шмат людзей, якія рэальна я разумею, пра што ты кажаш. Быў срачык у твітары. Не срачык, там нейкае абмеркаванне з разраду. Вось там на нейкі тайтл, прычым я гэты тайтл нават не глядзеў. Это нейкая анімешка новая. На яе на нейкім там сайце 52 там или 54 агучкі выйшла розных. Я штосьці бачыў такое, так. Так, і тыпу, а чаму там вось ніводнай беларускай агучкі, так? Я ўзгадаў, пекельны рай ёсць на анібелі ў субтитрах. Ёсць в субтитрах, агучкі няма. А там 52 там, ці 54 розных агучкі існуе. Гэта не значыць, там 52 крутыя агучкі, але я перакананы, што штук 10 там класныя. І вось з гэтых 10 класных агучак палова не атрымлівае проста нічога. Увагі ў сэнсе? Не, я пра грошы. Калі мы кажам пра грошы, вось, людзі думаюць, вось, што і я шчыра кажучы так думаў, што вось гэты ўсе там фандаберскія праекты, якія плюс-мінус папулярныя, што там усе атрымліваюць грошы. Гэта проста не так. Я в свой час пытаў людзей, якія там знаходзяцца. Звычайны хлопчык там ці дзяўчынка, якая вось прыходзіць у такую пірацкую фандаб студыю, яны не атрымліваюць нічога. Мне здаецца, што калі казаць пра колькасць беларускай агучкі, то тут вось пытанне канкрэтна колькасці людзей, якія яе могуць ствараць і якія яе могуць глядзець. То бок, нас менш. Так, нас менш. Хаця пры гэтым мы можам зайсці на Кінакіпу, там будзе дафігіша, там 1400 фільмаў. Это мало? Гэта дафігіша. Але насамрэч гэта не шмат. Таму што агулам фільмаў больш, агулам серыялаў больш. Зноў жа гэта пытанне, там, наколькі там якасная агучка, напрыклад. Ці пераклад. Субцітры людзі ўвогуле не вельмі любяць глядзець на нашай прасторы. Я не люблю. У мяне глаза разбегаюцца. Я не магу. Новых фільмаў, дай бажэ, выходзіць один на сезон. 4 на год, умоўна, так, новых фільмы. У агучцы. У агучцы, так. 4 новых фільмаў у агучцы з навінак. Вось.
Ну, уяўляеш, там чалавек звык глядзець там кожную навінку, напрыклад, там рэгулярна штомесяц. кінотэатр, так, і ён будзе што, глядзець 4 фільмы на год, Ну ладно, і гэта што тычыцца колькасці. Але ж мы хочам і пра якасць сёння пагаварыць. Ну, якасць гэта асноўнае, пра што і хацелася б, канешне, пагаварыць, таму што, карацей, мне не падабаецца большасць беларускіх агучак. Вось. Я мала чаго гляджу па-беларуску. Я, можа, шмат агучваю, так, але гляджу астатняга мала. Всё, што вось я гляджу, мне спадабалася, я там адразу кажу: клас, ребят, глядзіце, супер. Можа, на рукі зямлі яна называлася ці неяк так, аб рухах зямлі. Гэта Анібел агучваў? Анібел агучваў, так, там пра Польшу сярэднявечную, дарэчы. Вось, і там пра тое, як інквізіцыя змагалася з еретыкамі, якія казалі пра геліяцэнтрызм. Вось. Это цікава, агулам цікавая ідэя, і вось я памятаю, што я глядзеў, ну там тыпу нейкі там дубляжны ўзровень, так, афіцыйных студый, але я глядзеў і было нармаз. Вось, былі фільмы, дзе я ўключаў, даваў шанс і такі думаю, ну, відаць, не гэтым разам. Вось, ну, вось так, вось шчыра. І я перакананы, што пры ўсёй маёй любові там да беларускай мовы, да таго, наколькі там сяго я за 6 гадоў дзейнасці ўвогуле бачыў, і што рабіў сам, якое гаўно я рабіў сам, тым больш. Я як бы маю імунітэт. Я разумею, што ну, такія агучкі глядзяць проста, ну, героі, напэўна, нейкія. Адданыя людзі. Адданыя людзі, адданыя там беларушчыне, нейкай беларускай мове, вось, і праз сам факт існавання гэтай агучкі на беларускай мове, вось яны гэта глядзяць. Слухай, я з табой тут пагаджуся. Я таксама не шмат гляджу беларускай агучкі, у асноўным тое, дзе я ўдзельнічаў, і я згодны з тым, што мне не шмат падабаецца. Нават не шмат падабаецца і таго, і дзе я ўдзельнічаў, і таго, і як, і я сам агучваў, і ну, гэта ўжо пытанне якасці. Але, ведаеш, мне цікава паразважаць на крытэрыі якасці. Звычайна мне трэба там па 5 секунд паслухаць кожнай агучкі, плюс-мінус. Каб зразумець, што там будзе. Каб зразумець, падабаецца мне ці не падабаецца. Трэба паслухаць, як гучыць галоўны мужчынскі голас, галоўны жаночы голас, плюс-мінус. Звычайна па ўзроўню там агучвання, падачы ўжо зразумела. Вось. Ну, плюс яшчэ там пішацца, тыпу, гэта шматгалоска, гэта двухгалоска, але бывае там, што проста студыі пішуцца, і ты як бы не разумееш, што там за агучка, ну, відаць, нейкая шматгалоска, але незразумела, якая яна там, так? І першае, што на што звяртаеш увагу, гэта на каст. Дакладней, на міс-каст. Ёсць ён ці няма? І вось я магу, напрыклад, уключыць там галоўнага героя ці нейкага важнага героя, які мне, я хочу паслухаць. Я слухаю, як ён гучыць, і калі мне не падабаецца, я шукаю іншае. Вось, але ж слухай, цікавы момант у міскасці ў тым, што ты не абавязкова можаш быць кепскім агучкерам. Ты не абавязкова кепскі актор дубляжу. Ты можаш файна гучаць, у цябе тэмбр, у цябе акторская гульня, але ж проста бачна, калі які-небудзь, напрыклад, здаравенны мужик такі, бо у целе. Альбо кароль эльфаў. Вось. А у цябе тонкі голас, і чутна, што ты, ну, такі невялічкі хлапчук. Яно, ну, бросаецца ў вочы, і у нас такое было, я не кажу пра цябе. Ты здаровы, дзяціна, дзіцюк. Так, я больш скажу, вось мне там падабаецца, я не знаю, там Морган Фріман, так, але я ніколі не агучу, ну, у бліжэйшыя там гадоў 20, напэўна. Моргана Фрімана так, каб ён гучаў класна. Але такое бывае. Ну, у сэнсе бывае, што
зразумела, што актор не пасуе, але ўсё адно яго міскасцяць, яго ставяць на гэтую ролю. І як ты лічыш, з чаго адбываецца вось гэты міскаст? Па-першае, мне здаецца, што камусьці проста вельмі хочацца агучыць. Я знаю пра міскаст шмат, таму што я ў маім родным гуке адказваю за тое, хто дзе стаіць. Ага. Таму я як бы ведаю шмат, таму што шмат касячу сам. Які твой самы вялікі касяк у міскасты? Мой самы вялікі міскаст. Я магу сказаць, нікаго я паставіў, каб нікога не крыўдзіць. Ага. А каго ты агучыў? Я вось кажу мой самы вялікі міскаст. Блін, разумееш, калі мы просто кажам пра voice-over, ну там не так складана. Не так. Калі мы кажам пра дубляж, то было не так шмат працы. У Німоне, мне здаецца, міскаста, калі быў, то я не заўважыў. Твой? Не, не, агулам у Німоне ўвогуле. Не, Німона, мне здаецца, гэта магнум опус майго роднага гуку. Ну, на дадзены момант, так. Ну, пакуль не выйшаў вода. А ў «Уладары пярсцёнкаў» я думаю, што я задарма ўзяў Элранда. Мне самому менш за ўсіх, з кіх я рабіў, падабаецца Элранд. Астатнія альбо яны там неважныя, альбо пофіг, альбо добра леглі. Ну так. Ну, у маім разуменні, Элранд. І я разумею, чаму я яго ўзяў ўсё адно. Таму што мне ніхто больш іншы не спадабаўся. Таму што ў моманце каста на Элранда я паслухаў больш за ўсіх людзей. Я слухаў шмат розных. Былі тыя, хто падыходзіў лепш, але проста у дубляжы там яны тыя, хто пасаваў да Элранда больш, чым я, яны проста з ім перасякаліся як персанажы, і таму нельга было яго паставіць гэтага акцёра, таму што яны канфліктавалі на галасы. Ну так. Вось. Але ж мы плануем яго перарабіць. Мы плануем яго перарабіць у выніку, так. Для мяне гэта рашэнне было адначасова простае і непростае. То бок, з аднаго боку, мне было зразумела. Не было зразумела, дарэчы, падчас агучкі, таму што ты робіш усё па маленькіх кавалачках. Я зразумеў, што вось Элранд ужо залішні, калі быў першы прагляд у Вільні. Ну, калі ўжо цалкам глядзець. Калі ты ўжо забыў пра фільм, і ты яго глядзіш, так. І я такі, так, вось Элранда прыбраць, і будзе арганічна, таму што мяне агулам там зашмат. Вось, чаго не мусіць быць, ну... І гэта першая праблема міскаста. Таму што няма каму агучваць. Міскаст часцей за ўсё здараецца на менавіта такіх персанажах, як Элранд, на дарослых мужиках альбо на старых мужиках. Таму што знайсці дзядзечку, які табе набудзе сам мікрафон паставіць дома яго ў сябе і разбярэцца, як все гэта запісваць, і потым з рабятамі, якім там па 20 гадоў сядзе разам штосьці рабіць. Так. Іх мала. Андрэй Бібікаў. Андрэй Бібікаў. Так. Ну, пачнем з таго, колькі яму там гадоў. Я не памятаю, ці 38, ці 39, ці 40. Ну, пад 40. Ён яшчэ не такі там стары дядзя. Але, слухай, нам не хапала такога голасу. Нам не хапала, але, ну, ён адзін. Але ён табе і зробіць і Гэндальфа, і Голума. І шмат каго яшчэ, да. І шмат каго яшчэ. Я разумею. Не, просто Бібікаў круты чэл, але ён адзін, вось такі круты. Калі мы кажам там не пра мой родны гук, а калі мы кажам, напрыклад, просто там пра ўсіх астатніх рабят, пра Нібел той же, так. Суперпраект, офігенны, мой любімы. Лепш няма, это, знаешь, як першае каханне. На заўсёды. Там ты можаш
выйсці за небела там з гэтых іх унутраных працэсаў болей не ўдзельнічаць, там прыходзіць толькі на агучкі там калі папросяць. Можаш завесці свой праект, свой праект. Можаш там разасрацца з усімі, мне здаецца, нават і сысці і тыпу хаяць праект публічна, але ў сэрцы ён застанецца. Анібел круты. Ну вось я не ўяўляю, як з Бібікавым як было. Ты займаўся ў яго, вучыўся, і ён сядзеў, наколькі я разумею, у Польшы невыязны. Вось, і ён такі: ой, вось ты агучваеш, я таксама хочу агучваць, так? І я яму як бы уже сам напісаў, запрасіў мы ў прыватную пратку, так. Уяўляеш сітуацыю, дзе Бібікаў упісаўся на Анібел. Так, ну, як іншы механізм, так, там, ці хтосьці яшчэ, там, Гарбус які-небудзь, там, я не знаю. Анібел, анімэ-суполка, там, з маскотнай дзяўчынкай на Аве, піша такі пост пра то, што мы шукаем людзей на беларускую агушку. У суполцы там колькі там падпісчыкаў 300 у Інстаграме, напрыклад. Ну, 1000 у Тэлеграме. Вось такі пост. І сидзіць Бібіка такой: о, клас! Запаўняю форму, а яму такія, тыпу: а вось агучце гэты кавалачак. А ён сидзіць, у яго дома там ні студыі няма, нічога. Ну, адкуль яго гэта? Такі: а, у вас няма мікрафона дома? Ну, то мы с вами не супрацоўнічаем. Ну, як бы, Бібікаў не прайшоў бы на Анібел. Вось такі у вас быў адбор, да? Ну, Бібікаў не прайшоў бы на Анібел, таму што ў яго няма абсталявання дома. Клас. Там, вось мы тут размаўляем пра міскасты. Якая праблема? Агульная якасць агучкі, калі мы кажам па акцёрскаму складу, яна ацэньваецца, ну, спрымаецца, ну, мной, прынамсі, я не знаю, мне здаецца, большасцю гледачоў не па найлепшым голасе. А па найгоршым? А па найгоршым. Гэта агульны забег, вы каманда, гэта у вас агульны забег, і час адмяраецца па тым, хто прыбежаў апошнім. Таму адзін міскастнікі, адзін неправільны голас, ён можа сапсаваць агульнае ўражанне. Таму што агульная задача агучвання, дубляжу, яна не ў тым, каб зрабіць фільм лепш, тым, што мы прыўкрасілі яго беларускай мовай, а гэта не спаганіць сам фільм. Каб глядач сеў і каб яму было зручна паглядзець гэты фільм, і ён там не парыўся там ні пра гук, ні пра тое, што там штосьці дзесьці не супадае, каб яго агучка не штурхоўвала. Слухай, ну гэта база. Гэта база. І гэта, мне здаецца, тое, вось што, ну, асноўная праблема. Праблема не ў тым, каго паклікаць на крутую ролю. Сумная праўда ў тым, каго не клікаць. І гэта будзе праблема беларускіх праектаў яшчэ доўгі час. Таму што, а як увогуле тады ўнядраць навічкоў? Праходзіць праз школу Анібелу? Ну, окей, ну ў любым выпадку першы тайтл, у які ён уваходзіць, ён яго ўжо ў лічы псуе. Любы. І што, і не агучваць? Ну не, трэба агучваць. Трэба з чагосьці пачынаць. Ну, ты ж не будзеш вечна вучыцца. Сама кепская агучка гэта не праблема. То, калі мы вяртаемся аб рухах зямлі, яна абсалютна не ідэальная, калі я паслухаць. Але проста я чуў іншыя работы тых, хто агучваў, і агулам, як рабяты ставяцца да гэтага. І я бачу там працу над сабой. Адказнасць. Адказнасць, нейкі падыход, так, ёсць, там ёсць гэта. І я бачу вось такую праблему. Калі рабяты вучацца выключна на агучках і свой досвед акторскі, ўсё ж, ну ён акторскі, трэба сказаць, так? Яны яго набываюць умоўна на сваіх нейкіх памылках, так, на нейкай самарэфлексіі, то бок яны агучваюць. Вось агучылі адзін фільм, агучылі другі фільм, трэці, чацвёрты, пяты, і вось так яны вучацца. І тут ёсць праблема у адсутнасці фідбэка.
Таму што я чую некаторых рабят, і я такі, да ён не мяняецца з фільму ў фільм. Ён не мяняецца, ён не працуе. І я вось слухаю гэта, і я такі думаю, блін, ты як агучваеш? Тыпу, ты сеў за мікрафон, адкрыў Reaper проект і пайшоў агучваць, ты вось так агучку робіш? Ці можа, ці думаў ты калі-небудзь, там, я не знаю, паглядзець нейкія відэа на Ютубе, там павучыцца? Ці робіш ты размінку агулам, да? Ці працуеш ты там над голасам? Ці стараешся, ці укладаешся ты ў гэта, мінімальна? Бо мне здаецца, часам бывае такое, што я чую, што ў людзей вось уражанне, галоўная праблема агучвання — гэта як Reaper запусціць. І гэта вось, рэальна так. Тыпу, вось галоўна, як Reaper запусціць. Reaper запусціў, мікрафон там набыў, ці ён там папрасіў, да сябра прыйшоў. Окей, добры наступны этап у нас, як правільна па-беларуску размаўляць. Вось. І на гэтым скончваецца. Астатняе, з досведам. Як бы, гэта як англійская мова. Ты калі проста будзеш хадзіць у кінотэатр і слухаць англійскія фільмы, ты як бы асабліва там мову не вывучыш. Штосьці вывучыш, навучышся штосьці, можа, там словы так разлічаць. Але калі ты не будзеш асобна вучыць мову, ты проста праз фільмы не асіліш. Трэба вучыць. Гэта таксама з беларускай мовы, там, з агучкамі, так, я рэгулярна там гляджу слоўнікі, вось я там слова не ведаю, я адкрываю тлумачальны менавіта, там, а не нейкія, як гэта сказаць, там, не руска-беларускі, так, ты адкрываеш тлумачальны слоўнік, там, яшчэ штосьці глядзіш, там, можа паглядзець, як ужываецца. Вось, бывае там, калі спрэчны сэнс, табе там трэба ў перакладзе разабрацца, ты там глядзіш корпус, хто яго ўжываў, калі яго ўжываў. Слухай, гэта ўжо такая справа больш перакладчыка ды рэдактару, а калі вось да самой якасці агучкі ісці? Калі ты я лічу, што калі ты акцёр агучвання, ты маеш валодаць беларускай мовай, ты маеш разумець, што ты агучваеш, таму што вось мы сцэну там разбіралі з бікам там Більба. І там было штосьці ён там вобаль да чаю. Што такое там кажа, вобаль да чаю. І як бы, што такое вобаль? Я не ведаю. Мала, тыпу, не шмат, крыху. А калі глядзець, тыпу, калі ты на тэкст глядзіш, можа здацца з кантэкста, што тыпу да чаю да хрена чаго. Таму што ён кажа, ой, у мяне тут толькі гэта, вобаль да чаю, тыпу, вобаль да чаю. Ад гэта ж залежыць, як ты агучыў. Слухай, цікава. Таму трэба разумець кожнае слова, якое ты агучваеш. Па-другое, трэба з правіламі вымаўлення ўсё ж быць знаёмымі. Рабяты занебела, зноў жа вяртаемся, зрабілі вельмі класны канвертар, які пазначае там асімілятыўную мяккасць, вось все моманты вымаўлення. Гэта не Тарашкевіца, гэта менавіта вось такія субцітры, не хочется сказаць для дэбылаў, так? Тыпу, гэта для нас, мы імі карыстаемся. Так, гэта такія субцітры, якія пазначаюць вось такія моманты. Я не вельмі карыстаюся якраз. Я не люблю. Я памятаю, першы раз мне такія субцітры зрабілі ручкамі. Гэта было для фільма 1917, і гэта было, напрост незручна. Таму што я не разумеў словы, яны так мяняюцца, вось, ты ж як бы звык, як слова выглядае, калі кніжку чытаеш, ты ж не чытаеш па літарах слова ці па складах. Ты глядзіш цалкам на слова. Я вось гляджу цалкам на слова, і потым вось мне яго прыходзіцца па складах тыпу расшыфроўваць, гэта вось такое слово. Слухай, гэта трошкі ж густаўшчына. Мне, напрыклад, яно не перашкаджае, але я карыстаюся гэтым. Калі мне скінуць, я карыстаюсь. Калі не скінуць, раблю як ёсць. Просто ці уяўляеш ты сабе сітуацыю, дзе рускамоўнаму акцёру агучкі даюць вось такі тэкст транскрыптаваны.
Я дапускаю, што ён сабе ў нейкіх складаных словах націскі пазначае. Так, дзесьці ў сябе там на паперы ці яму там дзесьці кажуць. Так, просто, напрыклад, у расійскай мове таксама ж ёсць пэўная фанетыка, калі літары галосныя гучаць пэўным чынам. Там шмат складаных рэчаў, асабліва з канчаткамі гэтымі, тому што ў беларускай мове і ў рускай мове там все па-рознаму. Канешне. Вось, але ніхто ж там іх не піша малако, каб акцёр выпадкова не сказал молоко. Гэта пытанне звычкі і таго, як шмат ты карыстаешся мовай. Калі ты умоўны нейтіў расійскай мовы, то у цябе гэта ўсё на падкорках. Калі ты акцёр агучвання, асабліва там акцёр дубляжу афіцыйнага, гэта твой абавязак прафесійны. З гэтым я згодны. Таму я лічу, калі ты шмат агучваеш на беларускай мове, прынамсі ведаць, што як, там можна памыляцца заўсёды, але разумець, дзе сябе выправіць, таксама ты мусіш. Твой абавязак. Я лічу, што кожны акцёр агучвання мусіць імкнуцца да таго, каб ведаць беларускую мову. Імкнуцца дакладна, але ведаеш, калі звяртацца да таго, каб калі ты не можаш вечна вучыцца субцітраў, канешне, імі трэба карыстацца. Не, я кажу пра тое, што вось калі паслухаць, то гэта пачынае гучаць вельмі складана. То бок, каб пачаць агучваць, мне трэба вось стаць аматарам, не аматарам, а вось прафесіяналам у літаратурнай беларускай мове. І я не прафесіянал у літаратурнай беларускай мове, але я ўсё адно агучваю. І справа ў тым, што я пэўны час на гэта дадатковы губляю. Калі я займаюся агучкай, гэта займае час. Гэта рэальна займае час. То бок унікнуць у сцэну, зразумець сэнс, што там адбываецца. Некаторыя рэчы, якія незразумелыя, ці як гучаць, ці што значыць, гэта таксама пагугліць. То бок гэта ідзе у пытанне, ведаеш, адданасці і адказнасці. Колькі часу ты на гэта гатовы патраціць. І ты на пачатку сваёй прамовы казаў пра тое, што табе здаецца, што некаторыя рабяты, у іх можа быць галоўнае пытанне, тыпу, як адкрыць рыпер. І у дадатак да гэтага я б сказаў, што так, яно чутна, калі яно зроблена на хуткую руку. Калі гэта проста неяк без пэўнага стаўлення да справы. І мне здаецца, гэта можа быць асноўная праблема ва ўсей гэтай гісторыі. Так, абсалютна. Это праблема number one. Праблема number one, гэта падыход, гэта такое у людзей адчуванне, што агучваць гэта адкрыў мікрафон і размаўляй. Альбо вучыцца трэба ў працэсе, так, нараджаць штосьці трэба ў працэсе падчас запісу, а па факту мусіць быць пэўны кавалак працы, які мусіць быць зроблены яшчэ да пачатку. Давай, можа, падумаем, што гэта за праца, якая павінна быць зроблена. Акторская праца, праца з голасам, з гэтым рэчавым апаратам і гэтак далей. То бок гэта ўсе рэчы, падрыхтоўка. Я пра гэта думаў, так, як прыярытызаваць увогуле агучварскія все гэтыя штукі. Што важней, напрыклад, гэта пастаноўка голасу ці акторка. Вось ты, напрыклад, што думаеш? Я думаю, што упарывацца у якасць тэмбру, у якасць голасу не мае сэнсу. Калі ты ўжо пачынаеш неяк прыстойна гучаць, то гэтага можа быць дастаткова. То бок тэмбр, штосьці далей, гэта ўжо лішняе. І далей трэба працаваць з акторкай. Трэба рабіць так, каб гэта сядзела ў персанажы. Добра, ты навічок. У цябе няма пастаўленага тэмбру. У цябе няма артыкуляцыі. Нічога няма. Трэба зрабіць гэтую базу. Першапачаткова трэба зрабіць гэтую базу. І я пра тое думаю, што акцёрка важная, але канешне важна на пачатку мінімальную гэтую базу напрацаваць. Так. Калі гэтай базы няма,
То бок трэба прынамсі разумець, што такое артыкуляцыя. Трэба разумець, дзе мусіць гучаць твой голас. Трэба ведаць гэтай практыкаванні на разагрэў і агулам на вось гэтыя ўсе штукі, каб чётка вымаўляць кожную літару. Вось. Трэба ведаць, што так трэба гучаць. Трэба вось каб гэта мінімальная база была. І так ты ставіш яе. Ну, трэба гэтым займацца. У цябе на пачатку гэтага не будзе, ні ў кого з людзей гэтага няма, амаль, акром там у нікому, там у цябе, я памятаю, адразу з тэмбрам было ўсё класна, шмат людзей яшчэ, ну, не шмат, но ёсць яшчэ людзі, у якіх там з тэмбрам ўсё класна, але звычайна людзі гучаць не вельмі. І ну таму што гэта шмат у чым яшчэ і псіхалагічны момант. Так, калі мы заціскаемся і там как-то так неяк вось так размаўляем і яшчэ штосьці вось у нас так, і альбо мы ціха размаўляем і вось дзесьці ну не там, ну а мы звыклі, мы так размаўляем всё жыццё, ну гэта так не трэба размаўляць, так, трэба ну крышку расслабіцца, там перайсці там куды-нибудь сюды і ўсё гучаць як чалавек. Свабодны, вольны. Гэта табе дапаможа далей у акторскай гульні. Да ва ўсім, нават у жыцці, калі ты пачнеш гучаць нармальна. І потым, канешне, акторка. Так. Так, гэта трэба не абавязкова, я лічу там у пачатку вось садзіцца і пачабак, там кожнае там гэта ўсё па кроках распісваць, думаць, а якая супер задача ў майго персонажа мужчына нумар 2, які пытае ў касіра колькі часу, так, вось ну настолькі там уже не трэба запарвацца. Ну так, гэта складана. Але думаць пра што ты думаць, што ты кажаш і для чаго важна ў працэсе. Просто разумець кантэкст, думаць і гучаць натуральна, слухаць сябе, параўноўваць сябе з кімсьці, так, каб была нейкая апора, аб'ектыўна там да сябе падыходзіць. І мне здаецца важна глядзець, каб яно як мага бліжэй было да як мага бліжэй, як бы так сказаць, каб ты глядзіш і у цябе не было пытанняў, як мага бліжэй да таго, як грае актор. То бок не абавязкова як ён гучыць, но каб твой голас адпавядаў таму, як гэта выглядае. Бесплатная рубрика «Бесплатныя парады». У нас быў курс акторскі, у нас было некалькі акторскіх курсаў для ребят, ладзілі і раілі там 2 кнігі. Я бы іх параіў просто ўсім, нават акцёры вы ці не акцёры, бо гэта крышачку дапамагае глыбей кіно глядзець нават. Просто атрымліваць асалод, думаць там пра штосьці, не толькі кіно, розныя творы успрымаць па-іншаму. Гэта тэхніка чабак і кіно «Паміж раем і адам», по-моему, неяк так яно называецца. Прикольна. Я паслухаў 2, я рады, мне было просто цікава слухаць. Карацей, калі выдзеліць адну галоўную праблему беларускай агучкі, якую я бачу, пра якую мы тут размаўляем, гэта неадказнасць. Людзі могуць пакрыўдзіцца, і я разумею чаму, таму што я не думаю, што ў моманце гэта ў людзей выглядае як неадказнасць. Людзі з клапатлівасцю падыходзяць да сваёй справы, яны трацяць свой вольны час, магчыма грошы, сілы, нервы, выходзіць, што выходзіць, і потым сядзіць 2 чэлікі такіх і кажуць: «Ребята, ну вы рабілі на от'ебісь». Ребята рабілі як маглі. Але ёсць над чым працаваць. І варта аб гэтым памятаць. І працаваць трэба не толькі перад мікрафонам, а па-за мікрафонам. І тут мы слухаем, мы з тобой загаварыліся, канешне. Але тут важны яшчэ момант у мяне, напрыклад, пра тое, як пра гэта казаць. Як пра гэта казаць? Я не хуешошу беларускамоўныя праекты публічна. Толькі вось, калі мы з табой на кухні дзесьці сядзім, я скаржуся, я кажу, як мне не спадабалася, як гэта кепска, як так нельга рабіць, пра што яны думалі, як так можна было запароць.
Асабліва мне было крыўдна, калі я знаю, што там хлопчык ці мужчына, трэба сказаць, так, агучвае добра, ён гучыць класна. Але міскаст. Але там татальны быў міскаст і агульна татальная жудасная якасць, і ён просто не тое, што нават не выдзяляецца асабліва праз гэта ўсё, ён просто далучаецца да гэтага не вельмі прадукта. І мне так крыўдна, думаю, блін, Шэл, ну ты ж гучыш класна, і вось у выніку ты абсалютна не там, дзе мусіш быць, і праз гэта ты таксама гучыш, усе кепска гучаць, і ты кепска гучыш, але ты не мусіш кепска гучаць. Ну, не так было крыўдна. Вось. Што я аб гэтым думаю? Я думаю, што, ну, па-першае, я думаю, мы ў гэтым згодны, што добра, што беларуская гучка з'яўляецца, добра, што рабяты робяць, добра, што з'яўляецца больш беларускамоўнага контенту. Праблема толькі ў тым, што яно не заўжды бывае якаснае, тое, аб чым мы казалі. Відавочна, так. Відавочна. І я калісьці гэта абмяркоўваю і думаю аб тым, што вось, давай уявім, што ёсць чалавек, які загарэўся паглядзець штосьці па-беларуску упершыню, і ён натыкаецца на штосьці такой адносна благой якасці. І ён па гэтым робіць выснову, што, блин, здаецца, уся беларуская гучка, яна будзе такая кепская. І то бок гэта робіць уражанне для ўсяго, то бок такія сітуацыі ёсць і будуць. І гэта сапсуе імідж, мне здаецца, беларускай гучкі цалкам. Ёсць такое. І важна ўсё ж такі аб гэтым гаварыць. Мы аб гэтым думаем, мы ходзім навокал, але важна аб гэтым гаварыць, бо здаецца, што ў беларускамоўнай прасторы ёсць такі момант, што дзякуй за мову і ўсё астатняе, ну, нічога страшнага. Вось, але ж усё адно важна старацца на гэта глядзець аб'ектыўна і даваць нейкую крытыку таксама, бо праз крытыку, мне здаецца, будзе пэўная магчымасць вырасці. То бок, калі ты штосьці робіш і жывеш, і тебе кажуць, файна, супер, дзякуй за мову, то незразумела, я норм, я не норм, прабіць мне далей, не рабіць, як яно агулам. І ў гэтым, мне здаецца, ёсць праблема і на нашых праектах таксама. Калі мы атрымлівалі нейкі такі аб'ектыўны і карысны фідбэк, акрамя Бібікава. Выцягнуць з кагосьці фідбэк складана. Аб'ектыўны. Не тое, каб складана выцягнуць негатыўны фідбэк. Негатыўны фідбэк выцягнуць проста. Але ён заўсёды нейкі, ну, не па справе. Вось нейкі карысны і аб'ектыўны. Ён нейкі, так, тыпу, знаць наведаць трэба было замяніць. Ты такі думаеш, блин, Шэл, адкрый слоўнік. Ну, гэта невалідная нейкая штука, так, гэта невалідная заўвага. Нават проста фідбэк «гэта гаўно», ён ужо валідней. Зразумець бы яшчэ чаму гаўно. Глядач не мусіць быць прафесійным крытыкам. Калі ён адчувае, ён паглядзеў і сказаў, ребята, гэта гавно, все, но я не буду яго там больш выпрошваць. Ну, калі ён не можа больш даць, гэта нармальна. Потому што гэта бывае, ты глядзіш, ты не можаш патлумачыць, што не так, але табе не спадабалася. І гэта важны фідбэк. Для мяне пиздец важны. Чувакі, я паглядзеў, мне не спадабалася. Ты такі думаеш, мне непрыемна, аб'ектыўна, капец непрыемна, але я такі, ну, я зразумеў, прынамсі, шчыра, гэта шчыра, я ўдзячны такому чуваку. Гэта таксама нешта такое, больш-менш цікавае. Але такога няма. Ёсць дзякуй за мову, якая якасная агучка, неважна, якая там агучка. Пра мацюкі, вось гэтыя фідбэкі. Ну, мацюкі — это таксама невалідны фідбэк, абсалютна. Ён разбіваецца аргументамі. А вось я хацеў бы пачуць, там, вось паглядзелі, блин, класна, але... Вось, напрыклад, гэты персанаж гучыць неяк... Мне не спадабалася. Дастаткова мне не спадабалася. Просто шмат каментароў мне не спадабалася, у нейкіх каментары будзе напісана, што не спадабалася канкрэтна. Слухай, у мяне ёсць такое пытанне. Вось ты кажаш, што каментары мне не спадабалася, ці гаўно, гэта ўжо файныя каментары. Але, няхай так, а як у гэтым кантэксце расці? Вось ты агучкер, і табе кажуць, што гаўно. І ты сядзіш у гэтым вакууме без
нейкага падрабязнага фідбэку. Не, без падрабязнага ніяк. Без падрабязнага ніяк. Трэба А вось як ты рос ведаеш без такога фідбэку? Хуёва. Ну ты ж рос? Як? Аб'ектыўна я бачу, што як толькі з'явіўся фідбэк мінімальны, вось год таму плюс-мінус мы пачалі займацца там штосьці з кімся, так, і пайшоў рост. Ну, што мне дапамагала? Я проста не падыходзіў да кожнай агучкі як да такога чагосьці прахаднога. Гэта па-першае, а па-другое, вось у мастакоў ёсць, знаеш, такая штука, ну, хто малюе менавіта. Нагледжанасць. Вось, у нас мусіць быць наслуханасць, так. Я проста пачаў пэўны момант звяртаць увагу, хто як гучыць, і хто як у беларускай мове гучыць, і хто як у іншых мовах гучыць, там ва ўкраінскіх, у расійскіх. Трэба, хто б там што не казаў, так я ўжо паўтаруся, хто б што не казаў там пра рускі дубляж, ён добры. Мы можам там шмат размаўляць пра прычыны, чаму так. Вось, і можам казаць пра тое, што пераклады там не вельмі, і ўвогуле сам магу такі прыклад прывесці, нядаўна глядзеў, вось, травануўся, глядзеў Fairy Tail. І там быў момант, дзе яны змагаліся з імперыяй, і трэба мне нейкую вылазку было зрабіць у гэтую імперыю, кагосьці там вызваліць, каб не пачаць вайну. Вось, ці каб прадухіліць вайну. І там сидзіць гэтая Эрза і такая крычыць. Типа вот мы там тайно кудысьці пролазим, что-то вот. Запомните, это не война, это спецоперация. И я таки думаю, блин! Да вы ошалели там, мать вашу! 2002... Я еще специально поглядел. 2024 год озвучка. Дубляж там. Я таки думаю, да вы ошалели. Это тлусто, мне здається. Это капец. Ну, это, я думаю, ну вы козлы там, все. Вось. А яно па суці там падыходзіць, гэта тыпу тайная вылазка. Але я думаю, ну можна было мільёнам розных шляхоў гэта неяк абыграць. Мне здаецца, гэта сатіра. Гэта такая тлустая вельмі сатіра. Сакрэтная місія, там яшчэ што не тайная вылазка. Яны выкарыстоўваюць у гэтым дубляжы слова квест, значыць, можна сказаць, гэта тайны квест, ці гэта там спецыяльны квест. Ну шмат можна было варыянтаў прыдумаць, як гэта сказаць. Не, бляха, трэба сказаць вось так. Слухай, ну мне смешна, потому что, ну, гэта весело. Ну, я да таго, што так, там можна да чаго дакалупацца, але гэта такія, тыпу, месцамі мелкія прыдзіркі. Слухай, я гляджу расійскі дубляж і менавіта з пункту гледжання, каб чагосьці паднабрацца, паслухаць, як яны гэта робяць, як яны гэта перадаюць, як у іх гэта гучыць. І то бок, як бы мы не ставіліся да расійскай мовы, але расійскі дубляж, ён гучыць файны, і там ёсць чаму вучыцца. Ну, гэта канкурэнт. У канкурэнтах трэба вучыцца, калі яны цябе перазаходзяць, так? Тут вось і ўсё. Дакладна. Тыпу, мы можам глядзець у акадэмічных мэтах, а вам, тыпу, вось гледачы нельга. Толькі калі вось вучыцца, як гэта спіраць. Ну, канешне, не, канешне, я часам гляджу просто, каб штосьці паглядзець. Бо мне впадло, знаеш, сидеть, напруживаться, глядзець там з субтитрамі ці яшчэ неяк там вось хочется просто адпачнуць, і ты ўключаеш штосьці і глядзіш, ну так, на такой мове, на якой ёсць, на якой разумееш. Слухай, а не здаецца ли, вось я зараз абмяркоўваю сабе ў галаве, што варта быць гатовым да фідбэку і да крытыкі, і ці не даем мы сабе індульгенцыю на тое, каб крытыкаваць, кажучы, што крытыкаваць важна? Слухай, гэта вельмі, тыпу, тонкая тэма, таму што я не знаю, як да людзей данесці. Гэта, знаеш, заўсёды, тыпу, з разряду непрошанай парады. Я думаю, што можна неяк падысці да гэтага і сказаць, тыпу, слухай, у цябе, я заўважыў, ёсць некаторыя хібы, і калі табе цікава ці хочацца, я магу даць табе некаторы фідбэк, але толькі калі ты на яго пагадзішся. То бок, вось неяк так падысці, сказаць, што вось у мяне ёсць што сказаць, і калі табе гэта трэба, я магу гэтым падзяліцца, і мы можам гэта абмеркаваць. Мой родны падкаст. Мой родны падкаст.
мы тут праскочылі гэтую тэму, так, праблемы, якія стварае кепская агучка, мы толькі адзін бок абмеркавалі праз тое, што пасля кепскай агучкі не будуць глядзець іншую добрую, што, дарэчы, спрэчны момант агулам сам па сабе, але якія неспрэчныя моманты для мяне, напрыклад, якія стварае кепская агучка, іх два асноўных. Калі я там удзельнічаю, калі я не удзельнічаю. Калі я удзельнічаю, і хтосьці іншы лажае, ён лажае маю працу. Мне непрыемна. Слухай, мне таксама, я згодны з гэтым. Я хачу, каб агучкі, у якіх я удзельнічаю, былі добрымі. Я пастараўся, я зрабіў добрую працу, я хачу, каб все зрабілі добрую працу. Таму што калі не ўсе не зробяць добрую працу, а я зраблю добрую, все адно я зрабіў кепскую працу. Ну, тыпу, у выніку атрымалася все адно говно. Слухай, гэта адчуваецца несправядліва неяк. І гэта, да, мне это непрыемна. Тыпу, ты сядзіш, укладваешся, зрабіў штосьці, выйшаў кал. І ты такі сядзіш. А навошта я гэта раблю? А навошта я гэта рабіў? Собственно, гэта напэўна, асноўнае вось тое, чаму мы закранулі гэтую тэму. У нас баліць аб гэтым. Гэта першы момант. Другі момант, больш такі ўжо шкурны. Калі хтосьці зрабіў кепскую агучку, і ты такі, а ты таксама хацеў зрабіць, але ведаеш, што зробіш лепш. Такое бывае. Вось, ну, складаней. Все зрабіць новую агучку складаней. Напрыклад, у чым складанасць? У тым, што складаней заангажаваць людзей, паглядзець, складаней зрабіць сабраць грошы на гэта, бо часам яны патрэбныя. Так, ну вось, карацей, две праблемы. Гэта першая асноўная праблема, калі ты удзельнічаеш у гэтым фільме, хтосьці лажае, і ў выніку выходзіць адно кепскі прадукт, табе непрыемна. Потым другі момант, што ты не можаш гэта нават пераагучыць потым, таму што гэта праблема ўжо ёсць. Было складана, мы не дасабралі грошы на байцоўскі клуб. Бо ён ужо быў. Бо ён ужо быў. І пытанні такія прыходзілі, а навошта вы збіраеце, калі ён ужо ёсць? Ну, я пераслухваю часам байцоўскі клуб, не цалкам, кавалкамі. Не самы лепшы праект майго роднага гука, не той, што кепскі, просто не самы лепшы, так? Я разумею, што зараз можна было б яшчэ лепш зрабіць. Але ён добры. Вось, і ну, мне крыўдна, тыпу, нават параўнанне такое, што пры ўсёй павазе да рабят, якія рабілі першую версію, мне крыўдна такое пытанне, а навошта вы рабілі, калі ўжо ёсць? Ну, так ты паслухай, як мы зрабілі, і там было зроблена. Ну так, гэта крыўдна, калі трэба тлумачыць такія моманты. Пры гэтым трэба сказаць, што і кепскі дубляж, і агучка, і руская таксама ёсць. Калі мы возьмем менавіта агучку Devil May Cry, якую зрабіў Анібел, ну там такі Анібел, што як бы амаль мой родны гук. Гэта амаль цалкам склад, які рабіў Павычкоў. Ну, я лічу, што праца была праробленая добрая. Калі мы параўнаем рускія агучкі, і вось гэта канкурэнтны прадукт атрымаўся. Так, але, слухай, было непроста. Я памятаю, са свайго боку было непроста. Мы гэта абмяркоўвалі. Мы папрацавалі. Так, мы у выніку... І перараблялі мы перараблялі каст, так. Таму што ёсць заўсёды яшчэ ў міскасці, чаму яшчэ можа быць міскаст, гэта амбіцыі. Гэта пыха, калі я хацеў, я буду Данте, я казаў, гэта будзе мой магнум опус. Слухай, но прыйшлося гэту пыху паўбавіць праз, аб'ектыўнасць. Трус сам па сабе больш складаны персанаж аказаўся. Блядь, апынуўся прям жорстка. І я не разумеў як. Я не разумеў як яго знайсці, як ім гучаць, і калі прасачыць вось ад пачатку, ад першай серыі да апошняй, можна пачуць змены. Можна пачуць, як ён зменіўся. Можна, але агулам атрымалася добра. Ну, па-першае, можна пачуць змены яшчэ таму, што сам персанаж раскрываецца. Гэта заўсёды. І у нас так атрымалася, што і ты раскрыўся.
Ось, Як кветачка. І я раскрыўся, і я агучыў Данта, ну, я ж яго пераробліваў. А, я ж памятаеш, табе фідбэк даваў. Ты мне Ось даваў фідбэк, фідбэк, і я яго пераробліваў. Так, і я пераробліваў. То бок у нас быў дуэт, фідбэк-дуэт. Так, мы перароблівалі, ты пераробліваў Труса, я пераробліваў Данта. Спачатку мы кожны запісалі пробы розныя, каб гэта ўсё паслухаць, паглядзець, высветліць, хто лепш пасуе. Паўбавіць пыху. Шчыра кажучы, я дагэтуль, ну, я разумею, што лагічным рашэннем было зрабіць так, як мы зрабілі, але ў моманце я думаў, што у кожнага мусіць быць такі праёб нейкі, знаеш, дзе ты абраў не тое і пакутаваў потым увесь фільм. І вось я думаў, што можа табе пасавала, знаеш, каб ты, ну, было б каб я добра, таксама праз гэта прайшоў. каб ты праз гэта прайшоў, каб потым менш браць. Ясна, слухай, ну ты выратаваў мяне ад гэтай ганьбы. Ганьбы, так. Ну, ты памятаеш, я не настойваў. Так. Але слухай, дзякуй, што я адэкватна гэта ўспрыняў. Я спытаў, ты упэўнены? Окей, упэўнены, все, бяры, я не супраць. Я не быў упэўнены. Ну, можа, знаеш, гэта такі дар і праклён адначасова. Акцёр мусіць быць з такой пэўнай пыхай. Ну так, упэўнены, каб Іначай былі гэтыя ролі. Ты не будзеш прабіваць, правильно, ты не будзеш прабіваць столь. Трэба браць ролі на пераадолеванне, ты на іх вучышся на сваіх памылках. Ось, так. Просто гэта не трэба ўвазводзіць абсалютна. Цікава, што вы згадалі Devil May Cry. Так, ну што, собственно, гэта мы абмеркавалі. Калі фінішыраваць, рабяты, глядзіце на беларускай мове, нават калі агучка можа быць кепскай. Абяцаем выправіцца. Я ў першую чаргу кажу там пра нашы ўсе праекты, пра сябе. Вось. Бо мой родны гук, ну, ёсць працы, за які, ну, я не ганаруся. Ну так. Вось. Рабяты, даберы, таксама не крыўдуйце. Мы вас всіх любім. Але, калі ласка, не рабіце, апусціўшы рукі, так? Рабіце з душой. Рабіце, каб вам падабалася. Працуйце па-за мікрафонам, калі ласка. Бо яно чутна, калі вы не працуеце па-за мікрафонам. Шукайце фідбэк у каго-небудзь, больш каго лічыце больш дасведчаным. Слухайце іншы розны дубляж. Адкіньце гэтыя ўсе «я не слухаю па-руску», калі ласка. Я зараз даберам кажу, так, не гледачам. На мікрафон ужо вы прыходзіце, вы экзамен здаеце, так? Да мікрафона рабіце працу. Я думаю, што варта неяк узгадаць пра дапамогу. І калі яна трэба, па яе можна прыходзіць. Пра гэта таксама можна. Вось. Шукайце, старайцеся, і все атрымаецца. Не хочацца, каб наш падкаст скончылася на такой ноце. Таму цяпер мы пагаварым пра фільм, які мы паглядзелі. Была домашняя работа, паглядзець фільм і яго неяк абмеркаваць. Мой родны падкаст. Мой родны падкаст. Так, паглядзелі мы Формулу-1 з Брэдам Пітам. Што? Давай я са свайго боку скажу, бо мы адцягвалі запіс падкасту, бо у мяне не атрымлівалася паглядзець яго ў 4D. Я вельмі хацеў паглядзець яго ў 4D, і таму мы адклалі падкаст. Я пайшоў у кіно, набыў квіток, і бляха, як жа мне спадабалася, шчыра, я як на амерыканскія горкі схадзіў. Калі, вось уяўляеш, ты прыходзіш у зал, там гэты
сядзення, ты сядзішся, і яно цябе штурхае, там штосьці адбываецца, там запах ты чуеш. Мне здаецца, я чую, як пахне Брэд Піт. Вось, дым там пускаюць, калі там аварыя ці штосьці іншае, штурхае цябе нармальна. Там у падгалоўніку з двух бакоў нейкія газавыя балоны, і калі штосьці на экране хутка пролятае у цябе, ён гэта у вуха так хуяк, хочацца сказаць. Карацей, я як на амерыканскія горкі схадзіў, адчуваў сябе дзіцём, мне так спадабалася. Прям, калі у вас ёсць магчымасць схадзіць вось на нейкі такі экшн-фільм у 4D і менавіта на Формулу-1, то шчыра раю. Прям вау, я атрымаў асалоду, якую даволі даўно не атрымліваў. Ну, цяпер уже і мне хочется. Я схадзіў на 2D. Я просто не люблю 3D-фільмы, абсалютна. Слухай, а ён быў не 3D, там быў звычайны экран, але з усімі вось гэтымі прыколамі. О, вау, ну гэта круто. Ну, таму што я не люблю 3D, у мяне ад яго баляць вочы, ён там 2,5 гадзіны ідзе. У мяне гэта быў просто першы паход у кінотэатр за апошнія 4 гады. По-моему, я дакладна не памятаю, на якім фільме я ў Беларусі быў апошні раз. Здаецца, гэта была першая «Дзюна». Я можа уже... таксама, гэта ж дзесьці зіма была тады, 21-22 год. Так. Ось. І, ну, по-моему, яно, здаецца. Мне спадабалася. Агулам гэта добрая такая спартыўная драма. Фільм пра старога гоншчыка Формулы-1, ну і маладога гоншчыка Формулы-1. Вось яны як бы ў адной камандзе, і яны адначасова адно аднаму дапамагаюць, і яны спаборнічаюць пры гэтым. Ну і зноў жа Формула-1, гэта тыпы рызыкі, там все вось. Кожны можа памерці ў любы момант, ты вось глядзіш і не разумееш там, ці памёр Брэд Піт у канцы драйва, так? Слухай, так. Я вось не ведаю, як гэты фільм абмеркаваць, бо я зрабіў сабе невялічкі спіс, пакуль сядзеў, але я пачаў яго рабіць ужо на другой палове фільме, але некаторыя моманты, ведаеш, і сюжэтныя цікава абмеркаваць, як сюжэтны троп барацьба пакаленняў, бо ён, мне здаецца, такі, з аднаго боку трошкі збіты, але вось тут ён глядзеўся цікава, бо, напрыклад, нейкага асабістага росту персонажа Брэда Піта я не заўважыў, то бок ён як быў такі чэл адзіночка, воўк-адзіночка, такім і застаўся, але вось прайшоў пэўны шлях, але ён перадаў, ён паўплываў на гэтага малодшага чэла, і малодшы чэл ён змяніўся дакладна. Слухай, я, сорі, што я цябе пераб'ю, я вось наконт таго, што як быў воўк-адзіночка, так і застаўся, ну, мне здаецца, там якраз і была трансфармацыя, што ён дапамагаў камандзе. Яму далі ўтык, і ён пачаў дапамагаць камандзе. І гэта і была трансфармацыя. Але агулам ён як быў, так і застаўся чэлам. Ён паўдзельнічаў у Формуле-1, ён... Слухай, спойлеры, што мы наконт спойлераў кажам? Ну, мы просто не скажам, ці памёр Брэд Піт у канцы драйва, і ўсё. Добра, гэта будзе загадка. Бо, слухай, я глядзеў і думаў тым, блядь, як жа ты заебаў. Брэд Піт тварыць хуйню. Ён жа там амаль кожную гонку штосьці, блядь, вытвараў. Так, мне, дарэчы, там шмат пытанняў было. Ну, увогуле, да правіл Формулы-1 я вось якраз гугліў пасля. Што ты нагугліў? Ну, па-першае, я не вельмі зразумеў гэтага прыкола з шынамі. Ага. Усяго ёсць 3 віды шын у Формуле-1. Ага. Яны хард, медіум і софт, по-моему, неяк так і называецца. Сэнс у тым, што яны рознай цвёрдасці і рознага сцеплення. Значыць, хард гэта тыпу больш цвёрдая гума, яна менш сцеплення. Там менш сцеплення, але яна менш знашваецца. Так. Вось можна больш кругоў, колаў наматаць без пит-стопа. Так вось, па правілах Формулы-1 ты мусіш за гонку выкарыстаць як мінімум 2 розных віды шын. Только 2 можна абіраць. Мінімум 2. Мінімум? Мінімум 2. То бок нельга ўсю гонку праехаць на адным тыпе шын.
Ясна. І таму праз гэта яны ўсе выбудоўваюць якраз і стратэгію. Яны выбудуюць праз гэта стратэгію, гонкі, калі якія машыны ставім, і яны вось класна ў гэтым моманце абыгралі, што вось ён паставіў хард-шыны, все сталі на пит-стоп, ён праехаў кола, і як бы... Выйграў час. Ну так, там сэнс аказаўся тым, што ён як бы на кола адставаў, але ён быў наперадзе іншых машын і перашкаджаў. Увогуле, у мяне вось такое пытанне ўзнікла, а вось за такія вось прыколы, вось не дыскваліфікуюць каманду звычайна. Мне здаецца, штосьці, мне здаецца, у рэальнасці не атрымалася вось вытвараць таго, што там вытвараў Брэд Піт, тому што як бы зашмат там было усялякіх такіх прыколаў. Ну там было жорстка, і як там і рызыкоўна, і жорстка, так. Мне здаецца, такі чытер. Ой, гэта быў дакладна, гэта ж аб гэтым і тлумачылася, што ён быў чэл усё сваё жыццё даволі рызыковы, і праз гэта ён трапіў у аварыю і сышоў. І аварыю, і ён потым у гэмблінг пайшоў, гэты ў азартныя гульні. Цікава. Мне спадабаўся гэты момант, дзе яны гулялі тыпу покер на штосьці. І ён там малады гэты хлопец садзіцца, мы садзімся за адзін стол з чуваком, які 8 гадоў тыпу карты граў. Ему тыпу адказваюць, так ён, зараз у мінівэне жыве. Смешна. Да, і другі так, момант... вы со спойлерамі ці без спойлераў? Слухай, ну давай з мінімальнымі спойлерамі, тому што я думаю, што ўсё ж як бы Формула-1 гэта экшн-фільм. Ну, гэта з большасці экшн. Адносна простым сюжэтам, простай завязкай, і як бы там няма асабліва нейкіх спойлераў. Так, слухай, але ж мне цікава. Канцоўкі, і все. Вось канцоўку просто не будзем абмяркоўваць, а астатнія там, ну, плюс-мінус, зразумела, там шмат чаго ў трэйлеры было. За гэтым было цікава сачыць. Я таксама не меў нейкіх чаканняў наконт гэтага фільму, і першапачаткова я калі бачыў яго ў афішах, думаў, ну, чарговы фільм нейкі такі спартыўны экшн, што там можна глядзець. Але мяне пераканалі ў тым, што па-першае там цікава, па-другое там Брэд Піт, а па-трэцяе ёсць 4D. І вось гэтыя тры рэчы яны зрабілі мой дзень, і я быў здзіўлены, што там рэальна было цікава паглядзець, паназіраць за сюжэтам. То бок, ну, не сумна. Так, там класна. І не прадказальна. Прадказальны сюжэт. Вось я б паспрачаўся бы. Ён гэта не значыць, што ён кепскі сюжэт, і за ім не цікава назіраць. Бывае так, што ты ведаеш, чым скончыцца, але ты ўсё адно, напрыклад, тлееш надзею, што скончыцца не так. Вось у мяне было так. У мяне было так у гэтым фільме. Я гляджу, і я такі, і у мяне так было, і гэта в гэтым плане гэта добрый фільм, гэта добрая карціна, і ты разумееш все гэтыя законы драмы, потому што ты паслухаў гэтыя ўсе кнігі альбо пачытаў, так? Ты разумееш, чаму там такі быў ход. Як яны ў карты гулялі, яны пачыналі гуляць і карты, я ўжо адразу зразумеў, што там скончыцца, што там будзе менавіта так, як там было, але гэта ўсё адно крута. Так. І гэта неяк раскрывала персанажа. Вось у гэты пэўны момант яно раскрыла персанажа Піта вельмі цікава. Адзінае, што вось мне весь час вось такое вось адштурхоўвала ад фільма, гэта вось гэтыя правілы Формулы-1. Адштурхоўвала менавіта? Ну менавіта так. Ну тыпу, я думаў, а хіба так можна рабіць? Увесь час я задумаўся, ты сумняваўся ты, карацей. А што адбываецца? І вось там у канцы там вось гэты момант з рэд-флэгам, да, з чырвоным сцяжком. Так. Я ўвогуле не зразумеў, што адбываецца, чаму як і як так можна. Ну, слухай, я таксама. Але давай я просто патлумачу вось для тых, хто яшчэ не глядзеў фільм, і для тых, хто паглядзеў фільм, правілы Формулы-1. Вось менавіта на гэты конт, таму што я загугліў. Давай. Сэнс у тым, што калі здараецца нейкі інцыдэнт на гонцы, напрыклад, там хтосьці кагосьці падбіў, так, але машына не выбыла,
А вось хтосьці яе там падбіў, яна не выбыла, она далей можа там ехаць, ну, можа даехаць там да пит-стопа, напрыклад. Хтосьці там вінаваты, адбыўся інцыдэнт. Гонка спыняецца. Падымаецца чырвоны сцяг, гонка спыняецца. Адбываецца там нейкі тайм-аут, наладжваюць, напрыклад, машыну там, чыніце хуценька. На паўгадзіны можа там быць гэта спыненне гонкі. І далей пачынаецца нанова. Але... З самага пачатку ці штосьці застаецца? Не. Яна пачынаецца нанова з саблюдзеннем пазіцый, якія былі. То бок, ну, это максімальна дзіўна выглядае. Яны стартуюць не з тых пазіцый, на якіх яны спыніліся, а яны стартуюць зноў са стартавай пазіцыі. Як там намалёвана? Так, проста яны выстройваюцца ў тым парадку, у якім яны былі на момант узвешвання чырвонага сцяга. Ясна. І з той колькасцю колаў, якое ў іх было намотано. То бок, калі ты адставаў на пол кола, так, ты хтосьці быў першы, а ты другі, але ты на паўкола адстаеш. Хтосьці ззаду там штосьці начудзіў, гонка спыняецца, вы выбудоўваецеся, і ты ўжо адстаеш на 2 метры, і гонка нанова стартуе. Але калі ты адставаў на одно кола... Одно кола гэта колькі? Неважно. Што гэта значыць одно кола? Ну, у вас траса, вы па колах ездзіце? Ясна. Першае кола, другое кола, трэцяе кола, чацвёртае кола, так? Калі ты адстаеш на одно кола, то за табой гэтае кола застаецца. Ну, то бок, колькасць колаў... То ты ўсё адно адстаеш на одно кола, так. Калі меней за кола, то гэта... А калі меней за кола, то так, то вось вы там на корпус скарачаецца ваша дыстанцыя. Справядліва гэта? Ну, на мой погляд, не, абсалютна. Але такія правілы. Такія правілы. І вось можа здарыцца, умоўна, нейкі цуд, так, на гэтым самым, і вось пачнецца так. Ну, прикольна. Слухай, ну так, Піт у гэтым сэнсе, ну, персанаж Піта, і он прям вось... той чэл, які ведае правілы, і гэтым максімальна карыстаецца, тварыць такую хуйню. Такіх лазеек яны шукаюць, чудзяць там. Круто. Яны выступаюць у гонках у двух. Там ёсць малады, тыпу перспектыўны такі весь гоншчык, кіроўца, ну, гоншчык всё ж, да? No. І вось стары, дасведчаны, з паламанай спінай Брэд Піт. І ў іх як бы яны ўдваіх у гонцы, але яны ў камандзе. Вось мне таксама не вельмі было зразумела, ну як вы ў камандзе, вы тыпу, ўсё адно адзін з адным як бы спаборнічаеце. Так. Мне было незразумела, як гэта працуе. Як фільм пачаўся, яны гэта ўсё раскрылі, канешне, але ну мне спачатку было цікава. Я думаю, яны будуць спаборнічаць паміж сабой. Ну. Яны месцамі, конечно, спаборнічалі, але агулам там рэальна это можа быць камандная гонка. Вось, і гэта мне было цікавей за ўсё, бо я не ведаў анічога пра унутраную кухню Формулы-1, як гэта працуе, як там яны спрачаюцца, бо я, мне здаецца, вельмі празаічна на гэта глядзеў, што вось чэлы, хто быстрэй, хто хутчэй, то ты выйграў. Так. Вось, але ж тут каманда, тактыка, стратэгія, правілы ўсе гэтыя чырвоныя флагі. Так цікава было за гэтым глядзець, а апынулася, што а так можна? А яны і так робяць яшчэ. То бок гэта было вельмі цікава паглядзець на кухню. І было цікава, што Брэд Піт пачаў чыхвосціць гэтых самых канструктараў. Казаць, нам трэба, тыпу, у нас машына гаўняная, яна просто не паспее, нам трэба нейкія праўкі, яны рабілі гэтыя аэрадынамічныя юбкі гэтыя. Ну, блин, рэальна, там калі паглядзець, я не ведаю, наколькі яны дакладна перадалі вось усю гэтую кухню, увесь гэты працэс, але... Так, калі нас глядзяць гоншчыкі Формулы-1, напішыце. Так, напішыце, бо мы анічога пра вас не ведаем, што вы за людзі. Але было цікава. Было дакладна і супер. І я нават думаю аб тым, што каб паглядзець вось гэтую Формулу-1, ці можа яно там амаль так, ці, ну, паназіраць, яно ж дакладна цікава неяк. Дарэчы, Форд супраць Феррары. Гэта падобны па сеттынгу фільм, таксама пра гонкі, пра іншае. І там быў Крысціан Бэйл. Там быў Крысціан Бэйл, там быў Мэтт Дэйман. Угу. Клас. Я, дарэчы, яго не глядзеў.
Бачу толькі адрыўкі. Ты згубіў ты моцна. Магу яшчэ паглядзець, значыць? Трэба глядзець. Это класіка зведаць трэба, так? Слухай, а вось калі параўноўваць Формула-1 і вось Форд і Феррары, а што табе больш спадабалася? Форд супраць Феррары, канешне. Формула-1 гэта больш спартыўная драма і экшон. А Форд супраць Феррары гэта менш спартыўнай драмы, гэта больш драмы. Это просто ва ўсіх пытаннях больш моцная карціна. Собственно, можна ўжо завяршаць паціху. Кароткія вынікі 3 блокаў. Кароткія вынікі 3 блокаў. Справы у нас прайшлі добра. Вось мы запусціліся. Гэта першы вынік. Вынік другі, ребята, працуйце па-за мікрафонам. Але мы вас любім. Вынік трэці, гэта класны фільм. Калі не глядзелі, паглядзіце, супер. Асабліва ў 4D. Што будзе ў наступным выпуску? Я, думаў пра тое, што вось мы мы хуесосілі, а потым мы раскажам, а як, што ўсё ж добра, а ў выніку мы і абмяркоўвалі гэта. Я прапаноўваю, хай гледачы ў каментарах напішуць, што вы хочаце паслухаць наступным. Дайце нам фідбэк, можаце хуесосіць. Так, можаце нас крытыкаваць вось за тое, што мы паднялі гэтую тэму, ці неяк лагодна з усімі абышліся, ці што павольна, ці што мы ўвогуле не маем права гэта казаць, таму што самі яшчэ гучым гаўняна. Вось, ці за тое, што мы глядзім рускі дубляж, можаце, так. Што самае галоўнае, падтрымлівайце нас. Мы стварылі Patreon, яшчэ на момант яшчэ не стварыў, але на момант выхаду ён абавязкова ўжо будзе Patreon. Яшчэ паглядзім. Ягор з будучыні вам скажа. Вось, дарэчы, у нас ёсць такая опцыя. Ягор з будучыні. Ягор з будучыні, адкажы, калі ласка, ці шмат мы выражам у гэтым падкасце? Здароў, гэта Ягор з будучыні, які мантуе гэты выпуск, і так, я выразаў ажно 40 хвілін. Ягор з будучыні, адкажы, калі ласка, ці зробіш ты шырэйшую версію для патронаў гэтага падкаста? Так, для патронаў будзе поўны выпуск з усімі вашымі мэканнямі, пэканнямі. Гэта лічыне змантаваны выпуск, дзе вы перабіваеце адно-аднаго, пераважна Ягор перабівае Вальса. І з усім такім. Калі вам падабаецца, можете паслухаць. Там выразаны пару кавалкаў тэм, якія не ўвайшлі ў выпуск. Вось, таму падпісвайцеся. Магчыма, для патронаў будзе пашыраная версія. Наступныя выпускі таксама, магчыма, там за пару дзён будуць даступныя патронам. Як будзе далей, мы не ведаем. Гэта ў нас такі MVP. Зараз мы выходзім без відэа, толькі гук. Гук у тым выглядзе, у якім мы яго бачым. Хацелася б, каб было менш монтажа, але мы тут наразмаўлялі на 2 гадзіны. Таму на 2,5, як фільм. Як фільм Формула-1 па хранаметражы. Ось. Нічога страшнага, мы тут панавыразаем, атрымаецца крышку больш за гадзіну. А маглі штосьці агучыць за гэты час? Падтрымлівайце, так. Падтрымлівайце, пішыце каментарыі, данаце, калі ласка, на Patreon. Гэта вельмі важна. Гэты праект ствараўся выключна дзеля Patreona. Насамрэч, такая тайна. Вось, але спадзяюся, атрымалася вас пазабавіць неяк. Яшчэ адзін з выпускаў наступных, які я прапаную, гэта просто Dreamcast. Гэта тое, што можна не разганяцца, тое, што можна абрэзаць якраз, можна не зацягваць. Гэта на 2 часткі можна разбіць. Гэта тое, што б мы хацелі паагучваць. І, напрыклад, абраць нейкі неагучаны фільм і прыдумаць для яго Dreamcast. З тых, з кім мы працуем, ці з каго? Агулам, вось. Уяві, што можаш паклікаць каго заўгодна. Вось. Окей. Я такім упражняюся рэгулярна. А хто б мог гэта зрабіць, а хто б мог гэта зрабіць? Мне цікава. Вось, дзякуй, што глядзелі. Яшчэ пачуемся. Спадзяюся, гэта будзе не апошні наш выпуск. Дзякуй і пачуемся.